Пагоня са стралянінай каля маладзечна, экстрэмісцкі сакрэцік Дзімы Лукашэнкі, дзіўныя затрыманні за 2020 год, чаму Жыхар Барановичаў напаў на францужанку, праблемы з беларускім каліем, а Уладзімір Зяленскі сустрэўся са Святланай Ціхановскай у Кіеве і пакпіў з Лукашэнкі. Вітаю, сябры, з вами Уладзіслаў Корсак, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У горадні матацыкліст эфектна катапультаваўся з сядла. 31-гадовы кіроўца «Хонды» не разлічыў дыстанцыі да скрыжавання. Калі загарэўся чырвоны сігнал светлафору, ён рэзка затармазіў. У выніку матацыкл літаральна скінуў байкера і паехаў далей ужо без яго. Сам мужчына некалькі метраў каціўся па асфальце праз увесь пераход. На шчасце, нягледзячы на жорсткія кадры, фінал выйшаў адносна добрым. Пацярпелага даставілі ў лякарню, пасля чаго адпусцілі на амбулаторнае лячэнне. У Магілёўскай вобласці кіроўцу стала блага за рулём. У выніку аўта з'ехала ў раку Палуш і спынілася толькі за 2 метры ад берагу. Трагедыі ўдалося пазбегчы дзякуючы мясцовым рыбакам. Калі яны дасталі мужчыну з вады, ён быў непрытомны з прыкметамі эпілепсіі. Мужчыну шпіталізавалі. У Смаргонішу ў ДТЗ пацярпеў 10-гадовы хлопчык. Паводле інфармацыі ДАІ, 64-гадовы кіроўца «Фольксвагена» збіў дзіця, калі яно праязджала праезную частку на электрасамакаце па-за пешаходным пераходам. У выніку здарэння хлопчык атрымаў пералом, ён шпіталізаваны. Нагадаю, у дзяцей пачаліся летнія канікулы, таму за стырном лепш быць удвая пільнейшым. Да таго ж, з сённяшняга дня дзейнічае акцыя «ДАІ увага дзеці». Кіроўцаў абавязалі ездзіць з уключанымі фарамі, у тым ліку у светлы час содняў. У Маладзечынскім раёне даішнікі са стралянінаю затрымалі нецвярозага кіроўцу, які спрабаваў уцячы ад пераследу. Інцыдэнт адбыўся каля вёскі Валодзькі. Кіроўца «Фольксвагена» праігнараваў патрабаванне інспектараў спыніцца. Падчас пагоні мужчына неаднаразова парушаў правілы і ствараў пагрозу іншым удзельнікам руху. У выніку сілавікі скарысталі табельную зброю. Пасля спынення аўтамабіля высветлілася, што за стырном нецвярозы 48-гадовы мясцовы жыхар. Аказалася, што мужчына яшчэ і пазбаўлены правоў з медычных паказанняў. У выніку ён трапіў у ізалятар, а машыну адправілі на штрафстаянку. У Менску за збіццё замежніцы на месяц арышту і прымусовае лячэнне ад алкагалізму асудзілі 46-гадовага Жыхара Барановичаў. Інцыдэнт адбыўся ў падземным пераходзе станцыі метро «Інстытут культуры». Паводле следства, нецвярозы Жыхар Барановичаў пачаў нешта пытаць у дзяўчыны, але яна не зразумела яго і адказала па-французску. Калі замежніца паспрабавала пайсці далей, мужчына ударыў яе ў спіну, а пасля ў жывот. Жыхар Барановичаў працуе кіроўцам пагрузчыка і раней ужо прыцягваўся да адказнасці. На судзе ён прызнаў віну, раскаяўся і заявіў, што прыехаў у Менск купіць аўта, але быў у кепскім настроі пасля таго, як згубіў падчас паездкі свой тэлефон. Святлана Ціхановская і Уладзімір Зяленскі сустрэліся і правялі перамовы ў Кіеве. З падрабязнасцямі гістарычнай падзеі знаёмцеся на belsat.eu. Тут жа прапануем вам зірнуць на дасціпны адказ українського президента Лукашенку. І нещодавно Лукашенко сказав, що президент України та Білорусі вже час їм зустрітись. Це цікаво вийшло. Сказав Лукашенко, а приїхала Світлана Тихановська. Радий вас бачити, Світлана. Ну а сілавікі Лукашэнкі тым часам, прынамсі, пакуль яшчэ могуць, то ўсё вучацца з народам ваяваць. Будьце уважлівыя, сёння і заўтра ў Магілёве праходзяць комплексныя камандна-штабныя вучэнні МУС. Так бы мовіць, для праверкі гатовасці сілавікоў да дзеянняў у асаблівых умовах. На час вучэнняў у горадзе перакрыюць некалькі вуліцаў, а адзін з этапаў адбудзецца каля лядовага палацу. У горадзе могуць быць выбухі і стрэлы. Усё як у 2020-м, не адпускае, праўда, красаўцы. Раней такія вучэнні ўжо праходзілі ў Віцебску, Менску і Берасці. У Віцебску сілавікі адпрацоўвалі разгром масавых пратэстаў і экстрэмісцкіх дзеянняў. На кадрах з вучэнняў людзі ў ролі пратэстоўцаў трымалі белыя і сінія сцягі. Пасля тых маневраў міністр унутраных справаў Лукашэнкі Іван Кубракоў застаўся незадаволены вынікамі і запатрабаваў новых трэнаванняў.
У Беларусі рак рота і глоткі застаецца адным з самых небяспечных праз познае выяўленне, а за апошнія 10 гадоў выпадкі захворванняў на яго выраслі ў нашай краіне амаль у 1,5 разу. Пры гэтым мужчыны хварэюць значна часцей за жанчын. Паводле айчынных анколагаў каля паловы пацыентаў звяртаюцца да дактароў ужо на позніх стадыях хваробы. Медыкі нагадваюць, што трывожнымі сімптомамі могуць быць язвы ў роце, якія не праходзяць больш за 2 тыдні, боль пры глытанні, белыя або чырвоныя плямы на слізістай, ахрыпласць голасу, гузакі на шыі ці сталы боль у горле. Спецыялісты заклікаюць не ігнараваць такія прыкметы і своечасова звяртацца да тэрапеўта або стаматолага. Ранняя дыягностыка значна павышае шансы на паспяховае лячэнне. Правакуюць захворванне, у тым ліку курэнне ці жаванне табаку, празмернае ўжыванне алкаголю, празмернае перабыванне на сонцы ці візіты ў салярый. Сілавікі Лукашэнкі працягваюць пераследаваць беларусаў за ўдзел у пратэстах 2020 года, нават калі тэрмін даўніны ўжо скончыўся. Пра новыя выпадкі паведамляюць праваабаронцы вясны. Гэтак адзін з беларусаў распавёў, што пасля ідэнтыфікацыі па фота з маршу да яго прыйшлі. Учынілі ператрус, забралі тэлефон і адвезлі ў аддзяленне. Там следчыя заявілі, што крымінальную справу адкрыюць, але адразу закрыюць праз заканчэнне тэрміну даўніны. У выніку мужчыну прымусілі падпісаць прызнанне віны і адпусцілі. У вясне адзначаюць, што такія дзеянні выкарыстоўваюцца не для расследавання старых справаў, а для запалохвання і пошуку новых падставаў для пераследу. Падчас ператрусаў сілавікі правяраюць тэлефоны, перапіску і шукаюць так званыя экстрэмісцкія матэрыялы. Праваабаронцы заклікаюць беларусаў ведаць свае правы і пры магчымасці не даваць паказанняў без адваката. Таксама праваабаронцам вядома пра новыя факты ператрусаў у Смілавічах. КДБшнікі прыходзяць да сваякоў беларусаў, якія з'ехалі, але актыўна ўдзельнічаюць у палітычным жыцці і беларускіх падзеях за мяжою. Ну і не ўсе роўныя перад законамі рэжыму. Як выявілі журналісты бюро, сярэдні сын узурпатара Дмітрый Лукашенка мае як мінімум адзін экстрэмісцкі сакрэцік. У падпісках ягонага таемнага інстаграм-аккаунту сям'я, хакейнае атачэнне, дзяржсмі, астралогія, інфацыгане з іхнымі грашовымі патокамі і афірмацыямі ды розныя псіхалагічныя паблікі. Аднак самае цікавае, Дмітрый падпісаны на інстаграм-аккаунт «Беларусь новасці», які ў Беларусі прызнаны экстрэмісцкай інфармацыйнай прадукцыяй. Паводле законаў краіны, якую выбудаваў ягоны тата, за такую знойдзеную падпіску можа быць як мінімум адміністрацыйнае пакаранне, хутчэй за ўсё сотні. Звычайных беларусаў за лайкі, рэпосты і падпіскі на так званыя экстрэмісцкія рэсурсы штрафуюць, кідаюць за краты і ламаюць ім жыццё. Міністр замежных справаў Літвы заявіў, што санкцыі еўразвязу на транзіт беларускіх калійных угнаенняў застануцца дзейнымі як мінімум да канца лютага наступнага года. Маўляў, пытанне сапраўды абмяркоўваецца з ЗША, але ні Літва, ні іншыя краіны рэгіёну не падтрымліваюць адмены абмежаванняў. Міністр падкрэсліў, што пастановы адносна санкцыяў прымаюцца толькі аднагалосна усімі 27 дзяржавамі еўразвязу. Таму нават супольная пазіцыя Літвы, Польшчы і Латвіі не будзе дастатковаю. Раней стала вядома, што Дзярждэпартамент ЗША прапанаваў суседзям Беларусі разгледзець магчымасць аднаўлення транзіту калійных угнаенняў. Амерыканскі бок тлумачыць гэта інтарэсамі кампаній ЗША, зацікаўленых у куплі беларускага калію. Амерыканскія санкцыі супраць беларускай калійнай галіны дзеялі з 2021 года пасля рэпрэсіяў у Беларусі і міграцыйнага крызісу на межах еўразвязу. Абмежаванні знялі ў выніку менскіх перамоваў амерыканскай дэлегацыі на чале з Джонам Коулам з Александром Лукашенкам. Тады былі вызваленыя 250 палітвязняў. Санкцыі ЕЗ супраць беларускага калію нядаўна былі працягнутыя да лютага 2027. Сапраўдны палёт Аладына. Так у соцсетках адрэагавалі на дзівосныя палёты на дыванах групы экстрэмалаў са Швейцарыі. Цалкам відэа глядзіце у тэлеграм-канале Белсату. Ну, хіба вельмі нечаканая сустрэча. У рэчыцкім раёне
Дзяўчына каталася на лодцы па Дняпры і нечакана сустрэла проста ў вадзе, каго б вы думалі, ваўка. Пры гэтым драпежнік упэўнена пераплываў сабе раку. Як толькі дабраўся да берага, адразу кінуўся ўцякаць. Без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. У гістарычныя часы жывем, дай Бог усім нам дачакацца. Беражыце сябе.